Бераставіцкі край знакаміты сваімі жанчынамі-настаўніцамі, якіх Беларусь адзначыла ганаровымі званнямі заслужаны настаўнік і заслужаны работнік адукацыі Беларусі. Ганна Сямёнаўна Зароўская з 1947 года працавала ў Бераставіцкім раёне настаўніцай рускай мовы і літаратуры. З 1960 года настаўнічала ў Великабераставіцкай сярэдняй школе. За сваю шматгадовую працу адзначана ордэнам працоўнага чырвонага сцяга, званнем заслужаны настаўнік Беларусі з 1968 года. Евгенія Антонаўна Марцулевич настаўнічаць пачала на радзіме у Лепельскім раёне Віцебскай вобласці. У 1968 годзе прыехала ў Бераставіцкі раён выкладаць у пачатковых класах Великабераставіцкай сярэдняй школы. У 1976 годзе ей прысвоена званне заслужаны настаўнік Беларусі. Браніслава Станіслаўна Пракапец з Магілёўшчыны родам. З 1951 года працавала настаўніцай геаграфіі ў Великабераставіцкай сярэдняй школе. Затым выкладала ў Цецяроўскай сямігадовай школе. Была дырэктарам гэтай школы. Заслужаны настаўнік Беларусі з 1970 года. Анастасія Сцяпанаўна Трафімянкова з Магілёўшчыны прыехала на педагагічную працу ў Бераставіцкі раён у 1947 годзе. Настаўніца рускай мовы і літаратуры Макараўскай сярэдняй школы. Там атрымала званне заслужаны настаўнік Беларусі ў 1972 годзе. Любоў Іванаўна Стока з Алекшыц Бераставіцкага раёна. Настаўнічаць пачала ў 1947 годзе ў вёсцы Гольні, затым у Пасалянах, а з 1961 года у Алекшыцах. Выкладала замежную мову. За шматгадовую педагагічную работу ей прысвоена званне заслужаны настаўнік Беларусі ў 1971 годзе. Надзея Алексеевна Сторожева з вёскі Канюхі Бераставіцкага раёна, педагог, практык, заслужаны работнік адукацыі Беларусі, лаўрэат літаратурных і педагагічных прэмій, аўтар вядомых падручнікаў для пачатковых класаў, буквар АБВГ, страна букварія, настаўнічала ў Мінску, дзе стала знакамітым педагогам.